Намінацыя на Оскар як лепшы анімацыйны фільм. Існуюць паданні пра цудоўную кнігу, чые старонкі маюць неверагодную моц перамагчы цемру. Я ніколі такога не бачыў. Адзін хлопчык мусіць выканаць сваё пакліканне Калі я не паспрабую, кніга застанецца незавершанай. і скончыць апошні раздзел, каб вярнуць святло ў свет. Хочаш мне дапамагчы? Так, вельмі! Хутка, хадзем, раскройце таямніцу, Каб я бачыла! акуніцеся ў цуд, Я мушу пайсці туды. Хто-небудзь! перажывіце прыгоду, якую вы нават не маглі ўявіць. Што гэта было? Таямніца Келза. Больш інфармацыі на киноконг.бай.